Отця і Сина, і Духа Святого. Amen. Pan z wami. I z Duchem Twoim. Milowani w Chryście, braty i siostry, z wielkiej radością i wdzięcznością przychodzimy u święty dzień, u niedzielę. Jak прославлять Бога за дар перемоги Єсуса Христа над грехом, над злом, над смертю. Неделя – это знак надеи на то избавление, которое дает нам Пан Бог. Сегодня разом с книжником хочем запитать наставник, что нам чинить, як нам жить, как отримать у спадщину життя вечное. Христос нас научить, як это робить. Нехай удел в этой святой Евхаристии будет нагодой, как почуть Божие Слово и принять у сердца наисвятейший сакрамент. В этой Евхаристии молюсь об здоровье, о Божьем благословении для Артема, исполняется ему годик, так само для Катерины, Николая и Тересы, от дары Духа Святого и опеку Наисвятейшей Анны Марии. Станем перед Богом у правде и щиро перепросим Его за все наши грехи и слабости. Споведаемся Богу Всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Всемогутний, и отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вечного. Аминь. Пане, смилуйся над нами.
Твоей. Пане Боже, владару небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иису Христе, Пане Боже, баранку Божий, Сыне Отца, які береш на себе грехи світу, змилуйся над нами, які береш на себе грехи світу, прийми моління наше, які сядеш праворуч Отця, змилуйся над нами, бо тільки ти святий, тільки ти наш Пан, тільки ти найвищий, Єсу Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Амен. Молимся. Боже, Ты блукаючим показываешь святло Твоей правды, как яны могли вернуться на добрую дорогу. Да поможи усім християнам откинуть тое, что суперечить їхняй віри, да імкнуться до того, до чого Ти їх покликав. Раз Пана нашого Єсуса Христа, Твоего Сина, який з Тобою живе і владарить у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читання книги Второзаконня. Моїсей промовив до народу, кажучи: «Будеш слухатися голосу Пана Бога твоєго, заховувати заповіді і накази Його, не записані у этой книзі закону, і вернешся до Пана Бога твоєго усім серцем своїм і усьою душою своєю. Заповедь, яку ще не даю тебе, это не что-то тяжкое и недосягальное для тебе, и на нем не опёса, как можно было сказать, кто б узышел для нас у небо и принес ее нам, как мы слухали и выконывали ее. И не замором ли она, как мы казали, кто переправився праз мора и принес ее нам, как мы смогли слухать и выконывать ее. Наоборот, это слово вельми близкое до тебе, и оно в твоих устнах и в твоем сердце, как ты мог выконывать его. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Оживе серця шукаючих Бога. Оживе серця шукаючих Бога. Я взношу до Тебе мою молитву, Пане, у час ласкавости Божа. Почуй меня в великой своей милосердности, в правде Твоего збавления. Почуй меня, Пане, бо щедрая милость Твоя. Глянь на меня поводле великой добрыни Твоей. Оживе серця шукаючих Бога. Я ж бідний і покутую, допомога Твоя, Божа, нехай підтримає мене. Я буду
прославить ім'я Божає, удячним співом буду звеличувати Його. А живе серця, шукаючи Бога. Убачить убогі і устішаться, є живі серця тих, хто шукає Бога. Бо Пан слухає бідних і не погарджає в'язнями своїми. А живе серця, шукаючи Бога. Бог збавить Сіон і відбудує городи Юди, і будуть жити там, і отримають в спадщину Його. Гэта буде спадщини потомства слух Ягоних, і тих, хто любить ім'я Бога, поселяться там. А живе серця, шукаючи Бога. Читання послання святого апостола Павла до Колосянам. Христос з'являється образом небачного Бога, першородним сярод усякого створення. Бо у ім було створено усе, що на небесах і на землі, бачне і небачне, ці трони, ці панування, ці начальства, ці улади, усе праз Його і для Його створено. Ён єсть раней за усе, і усе тримається у ім. Ён – голова тіла, гэта значыць касцёла. Ён пачатак, першародны з мёртвых, каб ён ва ўсім меў першынство. Бо спадабалася Айцу, каб у ім жыла ўся паўната, і каб праз яго прымірыць з сабою ўсё і зямное, і нябеснае, усталяваўшы мір праз кроў ягонага крыжа. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слово Твоє, Пані, гэта дух і життя. Ти маєш слово вічного життя. Pan z wami. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Luki. У той час один книжник устал и, выпробовываючи Иисуса, сказал: «Наставник, что мне робить, каб отрымать у спадчыну жыццё вечное?» Иисус отказал ему: «У законе что написано? Як читаешь?» Той сказал в отказ: «Люби Пана Бога твоего усім сердцем твоим, и усёю душою твоею, и усёю моцею твоею, и усім розумом твоим, и ближнего своего, як самого себе». Иисус сказал ему: «Слушно ты отказал, так роби, и будешь жить». Але той, жадаючи оправдаться, сказал Иисусу: «А кто мой ближний?» Адказваючы на гэта, Иисус сказал: «Один человек ішоў з Иерусалима у Ерихон и трапил у руки разбойников, якія знялі з яго адзенне, побили яго и пайшлі, покинувши ледь живого. Выпадкова нейкі святар ішоў тою дарогаю и, убачыўшы яго, прайшоў мимо. Таксама и левит, будучы на тым месцы, падышоў, паглядзеў и пайшоў мимо. А нейкі самаранін, праязджаючы,
знайшоў яго і, убачыўшы, злітаваўся. Падышоў, перавязаў яму раны, паліваючы алеем і віном. Пасадзіў яго на свайго асла, прывёз у заезд і паклапаціўся аб ім. А на другі дзень, ад'язджаючы, дастаў 2 дынары, даў карчмару і сказаў яму: «Паклапаціся аб ім. І калі патраціш больш, я аддам табе, калі буду вяртацца». Хто з гэтых 3, на твою думку, быў бліжнім таму, хто трапіў у рукі разбойнікаў? Ён адказаў: «Той, хто паступіў з імі міласэрна». Тады Езус сказаў яму: «Ідзі, і ты рабі таксама». Гэта слова Пана. Хвала Табе, Христе. Словы Твае, Пане, гэта дух і жыццё. Ты маеш словы вечнага жыцця. Мілаваныя браты і сёстры, літургія слова, гэты стол Божага слова, так вельмі багата застаўлены, корміць нас сёння чарговай прыпавесцю, якую дае нам Езус, каб мы разважалі, кожны асабіста, каб прыняў яе ў сваім жыцці. Пытанне, якое ставіць нам сёння слова, яно сапраўды грунтоўнае, фундаментальнае. Што мне рабіць, як жыць, каб атрымаць у спадчыну жыццё вечнае? Кожная рэлігія задае такое пытанне, і мы, як хрысціяне, сёння прыходзім да Езуса Хрыста: «Настаўнік, навучы, падскажы, што мне рабіць, як мне жыць, каб атрымаць у спадчыну жыццё вечнае». Гэта пытанне пра надзею, якую маем у сэрцы, верым у гэту спадчыну жыцця вечнага, але таксама пытанне, которое звязано са справядлівасцю. Гэтае жыццё вечнае, так само не прыйдзе. Не толькі трэба пражыць жыццё, і потым будзе гэтае жыццё вечнае. Добра разумеем, ведаю, што гэта жыццё зямное трэба асабліва неяк пражыць. Што мне рабіць, як жыць, каб гэтае жыццё атрымаць? Езус дае адказ не толькі кніжніку, але кожнаму з нас. Што напісана, як чытаеш? Адказ на пытанне, як правільна жыць, каб атрымаць жыццё вечнае, знойдзем у Святым Пісанні. Бог аб'яўляе нам сваю волю. Гэтае святое Пісанне, якое добра ведаў кніжнік, адсюль назва кніжнікаў, гэта група людзей, вучаных, которые ўсё сваё жыццё прысвяцілі, каб чытаць не абы якія там кніжкі, але менавіта кнігі Святога Пісання. Езус ведае пра гэтага кніжніка, хто ён такі, і добра ведае, што ён мае гэтыя веды, рэлігійныя веды, яны праўдзівыя. Не задумваецца кніжнік, адразу ж адказвае, дае адказ на пытанне, што напісана ў законе: «Любі Пана Бога твайго ўсім сэрцам, душою, розумам, моцаю сваёй, а бліжняга як самога сябе». Ён добра ведае, як трэба жыць, каб атрымаць жыццё вечнае. Але ведаць гэта не ўсё. Гэта пачатак. Сёння літургія слова пытаецца ў кожнага з нас пра нашу рэлігійнасць. Ці часамі яна не тэарэтычная. Добра ведаем. Верым, ведаем, як трэба жыць. Правільна разумеем гэта ўсё. І ўсё астаецца гэта на ўзроўні розуму нашага. Але Езус кажа нешта іншае. Увесь час, як прыпеў, паўтараецца слова дзеяслоў, которое з'яўляецца ключом для сённяшняга Евангелія. Так рабі. Рабі так. Маеш гэтыя веды, добра разбіраешся ў законе, усё добра разумееш, але не жывеш гэтым. Гэта не рэлігійнасць, гэта, як мы кажам, рэлігіяведзенне, рэлігіязнаўства, але Езус вучыць нас, каб мы сапраўды былі тымі людзьмі, которые жывуць паводле тых ведаў рэлігійных, паводле той нашай веры. Можа так быць, так як у жыцці гэтага кніжніка, што і ў нашым жыцці мы маем гэтыя веды, не жывем. Чаму? Таму што заўсёды знаходзяцца нейкія апраўданні. Евангеліст вельмі спрытна гэта заўважыў. Той кніжнік, жадаючы апраўдацца, кажа Езусу: «А хто мой бліжні? Я ведаю, як трэба жыць, але гэта немагчыма. Бо
Хто мой ближні? Шмат людей, а хто ближні? Кого любіць? Цябе, кого любіць? Ісус, ведае таксама пра гэтую памылку, адказвае вельмі канкрэтна, паказваючы перш за ўсё ў прыпавесці гэтую прапорцыю, гэтую, скажем так, залатую сярэдзіну права Божага. Кніжнік — гэта той чалавек, который аддаўся на Божую службу. Усё сваё жыццё ён прысвяціў менавіта, каб служыць Пану Богу, разважаць гэтыя кнігі Святого Пісання, потым навучаць. Калі людзі мелі нейкія пытанні, то ён, альбо лепей сказаць, яны, кніжнікі, тлумачылі людзям. І гэтую запаведь любві да Пана Бога, можна сказаць, ён рэалізуе, выконвае. Ён любіць Пана Бога ўсім сэрцам, усёй душою, усёй моцаю і ўсім сваім розумам, так як умее. І таму Jesús, расказваючы прыпавесць пра чалавека, который трапіў у бяду, першыя два персонажа паказвае таксама людзей, которые прысвяцілі сваё жыццё Пану Богу. Святары і левіты — гэта прадстаўнікі таго пакалення, которое, увайшоўшы ў святую зямлю, не атрымала сваёй часткі зямной тэрыторыі. 11 пакаленняў яны атрымалі сваю зямлю і мелі жыць з гэтай зямлі, а менавіта левіты і святары яны мелі жыць з ахвяраў, якія складалі ў святыні. Гэта было іх заданне — прыходзіць у святыню паводле сваіх гэтых дзяжурстваў, паводле такого графіку, можна сказаць, там здзяйсняць службу Божую, і адтуль частка гэтай ахвяры, якую складалі габрэі, была таксама для іх на пажыўленне. Можна сказаць, людзі, которые ўсё сваё жыццё аддалі на службу Божую. Толькі Бог на першым месцы. Менавіта гэтых двух людзей, гэтыя два персонажы першыя, яны з'яўляюцца тымі адмоўнымі прыкладамі. Праходзіў нейкі святар, ішоў гэтай дарогаю, убачыўшы патрэбу, бяду гэтага чалавека, прайшоў міма. Таксама левіт, будучы на тым самым месцы, падышоў, паглядзеў і прайшоў міма. Святы Ян Евангеліст кажа нам, не можна любіць Бога, которого не бачыш, калі не любіш чалавека, которого бачыш сваімі вачыма і можаш дакрануцца сваёй рукой. Перш за ўсё гэтую лекцыю хочам прыняць, каб гэтую запаведь любві Бога і бліжняга ніколі не раздзяляць. Каб заўсёды злучаць, як зразумець, па чым можна пазнаць, што я люблю Пана Бога, па любові да другога чалавека. Толькі так. Гэтага нас вучыць Jesús Христос, і гэту лекцыю хочам сёння прыняць. Калі можаш сказаць, што любіш Пана Бога, скажы, у чым гэта любоў праяўляецца. Не толькі ў нашай пабожнасці, але Jesús кажа далей, пакажы гэту любоў у любові канкрэтнай да другого чалавека. І вось той прыклад. Самарянин, вораг. Гэта той чалавек, который меў, можна сказаць, паводле звычаю тагачаснага габрэйскага поўнае права, каб прайсці, нават плюнуць на гэтага чалавека і прайсці далей. Бо так рабілі габрэі, калі праходзілі каля самаран. Менавіта сплёўвалі на іх і праз гэта паказвалі сваю пагарду, тое сваю вышэйшасць свайго народу. Самаранін, праязджаючы, знайшоў яго. Евангеліст вельмі добра дабірае словы, вельмі трапна. Гэта значыць, так як бы ён ішоў гэтай дарогай не выпадкова, але спецыяльна як бы шукаў, каб каму дапамагчы. Гэта важнае слово. Знайшоў яго, убачыўшы, злітаваўся. Слово, которое показывае нам далей евангеліст, гэта слово, которое относится до наших вачэй. Убачыўшы. Добра разумеем, не один раз, можа, перажывалі ситуацыі, калі мы адварочвалі нашыя вочы. Каб не паглядзець на чалавека, каб не ўбачыць чалавека, каб прайсці міма, каб, як мы кажам, прайсці на другі бок вуліцы, каб не спаткацца вачыма. Самаранін вучыць нас глядзець, бачыць, выглядаць, каб знайсці гэтую бяду, знайсці чалавека і дапамагчы. Злітаваўся. То есть слово, которое уживает евангелист, оно показывает, что открылось ягоное сердце. Открылось ягоное сердце. Святар и левит, они так само бачили. Але бачили так, как не убачить, имели закрытое сердце. Пройшли мимо. Не моя проблема, не мой клопот. А может, іншие имели оправдание, как сапраўды пайсці далей. А гэты затрымаўся, злітаваўся.
Важным з'яўляецца зразуменне, чым магу дапамагчы. Сёння найбольш кожны з нас патрабуе часу, увагі. Не столькі нейкіх матэрыяльных справаў, але увагі і часу затрымацца ў сваёй дарозе. Гэтага мы сёння хочам вучыцца з Евангелія. Каб мы не хадзілі, не прабягалі адзін побач другога, але каб мы мелі затрымацца, часамі нават фізычна стаць на месцы, паглядзець, прывітацца. Гэта ўжо вельмі шмат. Гэтага нам не хапае. Асабліва сярод блізкіх, родных у сем'ях нашых. Каб мы не змарнавалі гэтага часу. Самаранін дапамагае. Дапамагае так, як умее. Евангеліст, ён лекар по професії, і тому звертає увагу на гэты нюансы, которые можуть здавацца нам неважнымі. Падышоў, перавязаў яму рану. У нас сёння ёсць, у кого есть с собой аптечка. Трэба было парваць адзенне сваё і звярнуць увагу, якая шкода. Паліваючы алеем і віном, гаворыць это доктар, як бы трохи іранічна, на пачатку трэба было віном, дезінфекцыя, а потом алеем. Але так, як умеў, так дапамог. Тое, што часамі нас бянтэжыць, не ведаю, як дапамагчы другому чалавеку. І гэта нас як бы так стрымлівае, як, чым дапамагу, лепей, можа хтосьці другі. Дапамагае так, як можа, можна сказаць, неумела. Не то, што неправільна, бяды, крыўды не зрабіў, але неумела, але гэта вельмі важна, вельмі шмат для таго чалавека. Потым гэты этап дапамогі, ён сапраўды становіцца ўсё большым і большым. Пасадзіў яго на свайго асла, прынёс у заезд, паклапаціўся аб ім. Гэта значыць, трэба было яго абмыць, накарміць. Добра разумеюць тыя людзі, которые менавіта такім чынам клапоцяцца пра сваіх блізкіх, як чалавека дарослага, незнаёмага, ворага свайго, абмыць, накарміць. На другі дзень ад'язджаючы даў 2 дынары. Гэта 2 зарплаты, которые можна зарабіць 2 дні працы. Карчмару і сказаў, я яшчэ табе далажу. Сёння Слово Божие паказвае нам гэтыя розныя степені клопату пра другога чалавека. Тое, што можна зрабіць, калі бачым бяду другога чалавека, кожны на меру сваёй магчымасці. Але вельмі важна, каб зрабіць там вельмі шмат гэтых дзеясловаў. Увесь час ёсць акцыя, нешта робіць, і то робіць не для сябе, але для гэтага пакрыўджанага чалавека. Можам сёння падумаць, наколькі я глыбока уваходжу у гэтую справу любові і міласэрнасці. Калі дапамагаю, то якія, можа, прычыны стрымліваюць мяне, каб не памагчы, каб не зрабіць больш, каб, можа, часамі так па мінімуму прайсціся. Лягчэй часамі дастаць, кінуць рубель, чым пагаварыць з гэтым чалавекам. Ужо калісьці расказваў такую гісторыю сваю асабістую, калі быў у семінарыі, мелі мы такую функцію, заданне дапамагаць, прыходзілі людзі бедныя, і розныя справы прасілі найчасцей паесці, трэба было пайсці, зрабіць ім там бутерброд, што прынесці, часамі мелі такія рэчы, падабраць адпаведныя рэчы. І вось потым было некае падсумаванне, і калі я прыходзіў на размову з айцом духоўным, таксама заўсёды хваліўся, казаў, маю такую функцыю, дапамагаю людзям, шмат прыходзяць, 5-7 чалавек, такі супергерой, памог, накарміў, а айцец духоўны кажа, Андрэй, кажа, Андруша, кажа, не хваліся, що ти мені помог. Кажу, як? Каже, а скажи, як їх звали? Ти ведеш їх ім'яни? Тоді мені зробилося соромно. Ніколи не задумався, що можна було попросту запитатися, поговорити, поглядіти на чоловіка, убачити серце, зробити нечто более. Приповість, вона вельми глибоко нам показує, вчить нас глибині милосердності, не тільки поверховності, але і всі глибині. Кожним гэтым чынам Самаранін паказваў, што служыць чалавеку, канкрэтнаму чалавеку з вялікай годнасцю, з вялікай пакорай. Хто з тых, на твою думку, быў бліжнім да таго, хто трапіў у рукі разбойнікаў? Той, который аказаў яму милосерднасць. Сёння ў нашых часах вельмі часта мы грунтуем нашыя адносіны міжлюдскія па прынцыпу карысці. Паговору з табой, дапамагу, калі я буду мець нешта з гэтага. Сёння такія мы найчасцей. Калі глядзім на Самараніна, выдаецца, што ён увесь час траціць. Марнуе час,
нейкія сродкі, грошы свае, высілак канкрэтны. Ён жа ж нічога з гэтага не мае. Але гэта неправда. Весь час Езус адказвае на пытанне, што мне рабіць, каб атрымаць у спадчыну жыццё вечнае. Канкрэтны прыклад. Так жыві, гэта рабі. І святы Ян Павел II вучыў калісьці, што міласэрнасць большую аказваюць тыя, хто патрабуе, чым тыя, хто нешта дае і робіць. Трэба аб гэтым нам падумаць, і сёння асабліва будзем маліцца і прасіць Бога, каб мы добра выкарыстоўвалі кожную нагоду, каб быць міласэрным для чалавека ў патрэбе. На пачатку імшы, калі мы адбываем гэтую паўсюдную споведь, кажам, спавядаюся Богу, што зграшыў я думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. На гэтае слова хацеў бы, каб мы звярнулі ўвагу, што такое занядбанне. Невыкарыстанне магчымасці, каб зрабіць добро. Гэтае невыкарыстанне магчымасці, яно касцёлам пастаўлена на тым самым узроўні, што і зло, што і грэх. Выдаецца нам часамі, і гэта зноў ж нашае апраўданне, нічога ж злога не зрабіў. Але калі не зрабіў добра, раўно тое самае, што зрабіў зло. Просім Бога, каб мы мелі такія адкрытыя, уражлівыя сэрцы, вочы поўныя міласэрнасці, і каб сапраўды кожны чын, які здзяйсняем для другога чалавека, ён для нас быў заданнем. Заданнем, которое будем выконваць праз усё сваё жыццё, з такім менавіта клопатам, бо больш атрымлівае. Тое жыццё вечнае ў спадчыну яго атрымліваем не толькі пасля смерці нашай, але ўжо тут і цяпер. Пачынаецца гэтае жыццё вечнае, калі ў сэрцы, поўным міласэрнасці, знойдзецца час і ахвяра для другога чалавека. Пане Езу, просім Цябе, вучы нас уражлівасці і міласэрнасці пры кожнай нагодзе. Амин. Адказваючы на Божае Слово, вызнаем нашую святую веру. Веру в адзінага Бога, Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, усяго бачного и небачного, и в одиного Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, Зайца народженного, перед усими веками, Бога от Бога, светло от светла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженого, а не створенного, одиносудного Отцу, раз якого все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего збавления, зашел с неба и утеловился от Духа Святого, с Девы Марии, и стался человеком, укрыжованный так само за нас, при Понским Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес поводле Писания, и взошел на небо, сядить праворуч Отца, и знов придя в хвале, судить живых и померлых, и яко володарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, який Зайца и Сына походить, якому разом Зайцом и Сыном належить поклонение и хвала, який промовлял праз пророков, веру в один и святый католицкий апостольский костел, вызнаю один их рост для отпущения грехов и чакаю воскрешения померлых и життя вечного в будущем свете. Амин. Праз Езуса Христа, які з'являецца вобразам нябачнага Бога, з пакорай узнесем да Айца Нябеснага нашыя просьбы. Молимся за святый костел, мистичное тело Христа, как Он єднав всіх людей у одной веры и любови. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. молимся об супокою в свете, особливо там, где ведутся войны, как люди могли зазнать счастье мирного життя. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. молимся за людей, які покутують за хвороби ці убогості, как Бог послав до їх добрих самаран,
Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за тых, хто дышаў у вечнасць, каб яны атрымалі поўны ўдзел у Божай хвале. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся ў інтэнцыі гэтай святой мшы ад здароўя і Божых благасловення для Артёма, Кацярыны, Мікалая і Тэрэсы. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас тут сабраных, каб мы былі чулыя да патрэб ближніх. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Добры Божа, Ты пожадаў, каб у Езусе жыла уся паўната, і каб праз яго прымірыць з сабой усё. Дай Твой супакой усяму свету, праз Христа, Пана нашага. Аминь. Номер 260. Приди, Тебе чекає, приди, так як нового дня світло, лишам приди, і нехай буде радость. Духа Святого Твоего, приди, ми Тебе чекаємо, приди, так як нового дня світло, лишам приди, і нехай буде радость Духа Святого Твоего. Приди, ми Тебе чекаємо, приди, так як нового дня світло, лишам приди, і нехай буде радость Духа Святого Твоего. Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Свого, а так само на користь нам і всьому костьолу святому. Милосердный Боже, глянь ласкаво на дары своего костела. Пирамяне их у духовной по силах для Твоих верных. Как прымаючы яго яны ўзрасталі ў святасці. Праз Христа Пана нашага. Пан з вами. І з Духом Твоїм Угору серце. узносим їх до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Годно гэта і справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна. Каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане, святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Христа нашага Пана. Бо Ён з літасці да грэшнага чалавецтва нарадзіўся з Панны Марыі. Праз сваю муку на крыжы вызваліў нас ад вечнай смерці, а праз сваё з мёртвых паўстанне даў нам вечнае жыццё. Таму з анёламі і арханёламі і з усімі святымі мы абвяшчаем Твою хвалу, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, осанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит у имя Пана, осанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, і справядліва хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне. Бо праз Сына Твайго, Пана нашага Езуса Христа, дзейснаю моцаю Духа Святога, Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш, і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму у єдності з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Христа пакорна молім Цябе, Пане.
асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Езуса Хрыста, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і падзяку Табе складаючы благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего прыцця ў хвале. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае ўваскрасенні і ў небаўшэсце, і чакаючы Яго другога прыцця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлен. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго святым, сталі адным целам і адным Духам у Хрысце. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з Найсвяцейшай Паннай Богородицей Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі Тваімі і слаўнымі мучанікамі, са святым Янам, святым Максіміліянам, усімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзяемся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будзь ласкавы ўмацаваць у веры і любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, са слугой Тваім, папам нашым Львом, біскупам нашым Юзафам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і усім народам Табою адкупленым. Будзь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Тваёй волі стаіць перад Табою. О добры Ойча, ласкава з'яднай з сабою усіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх, нашых памерлых братоў і сясцёр і ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету, міласціва прымі ў валадарства Тваё, дзе і мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале. Праз Хрыста, Пана нашага, праз якога адорваеш свет усялякімі дабротамі. Праз Христа, з Христом і у Христі, Табе, Божа Ойча всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Памятаючы збавенныя запаведзі і Божым настаўленнем навучаныя, асмельваемся казаць: Ойча наш, который есть в небе, святится имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле.
наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але збав нас от злого. Просім Цябе, Пане, збав нас ад усяго злога, дай ласкава супакой у дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Езу Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру Костела Твоего. И будь ласкавы, згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, які живеш і валадариш на віки вечныя. Аминь. Супокой Пана, нехай заўсёды будзе з вами. И с Духом Твоим. Перадайте ближнему знак супокою. Вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету. Благословленыя, пакліканыя на вячэру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты увайшоў да мяне, але скажи толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. Хто споживає тіло моє і п'є кров мою, триває ува мне, а я у ім. Спев номер 27. Вітай, Божий, тобою, який покритий, земний неба, величний Створитель, вітай напою, що
Спев номер 30. Молимся. Умацаваныя Твоими дарами, просим Тебе, Боже, каб дзякуючы удзелу ў гэтым сакраменце у нас узрастаў плён збаўлення праз Христа Пана нашага. Послухайте оглянку ласка. Дорогие парафіяне, шановні гості нашої парафії, щиро дякую за сьогоднішню супольну молитву, дякую за складане ахвяраванне, так само за оказану допомогу і ваше служення на користь нашого костюла і нашої парафії. Дякую так само за ахвяраванне, складане на потреби будови нашого костюла. І хай добрий Бог благословить вас, узнагородить своїми ласками серця, наповнить потребним супокоєм. На гэтым тыдні у літургіі касцёла 15 ліпеня ва ўторак успамін святога Бонавентуры, біскупа і доктара касцёла. 16 ліпеня ў сераду успамін Найсвяцейшай Панны Марыі з гары Кармель, Маці Божай Шкаплерны. Кожны аўторак у капліцы адбываецца набажэнства праз заступніцтва святога Антонія, і інтэнцыі на спадковую мішу можна запісаць у сшытку, а ў кожную сераду мы молімся за нашых перадаўцаў і дабрачынцаў праз заступніцтва святога Юзефа. Згодна з распараджэннем нашага мітрапаліта, арцыбіскупа Юзефа Станеўскага, у нашай архідыяцэзы праводзіцца акцыя «Дар сэрца» для парафій у патрэбе. У сувязі з гэтым усе ахвяраванні, якія будзем складаць у скарбонку, которая каля канфесіяналу, яна пазначаная адпаведным плакатам, будуць прызначаныя менавіта на гэтую мэту. Дапамогу бедным парафіям на Магілёўшчыне. Гэтая акцыя трывае да 6 жніўня. Вельмі сардэчна дзякуем за кожнае ахвяраванне.
Мінський тэалагічны каледж імя святого Яна Хрысціцеля аб'яўляе набор навучэнцаў на новы 2025-26 навучальны год. Усе падрабязнасці, таксама спасылка, онлайн-рэгістрацыі, все гэта можна знайсці на нашым інтэрнэт-сайце. Выходзячы з капліцы, запрашаем, захвочваем, можна набыць цікавыя кнігі, таксама рэлігійныя часопісы, запрашаем да чытання рэлігійнай літаратуры. Гэта ўсе аб'явы, дарагія браты і сёстры, вельмі прыгожая гэтая прыпаведзь пра міласэрнага самараніна, якую дае нам касцёл. Гэта таксама тое заданне для нас, каб мы, выходзячы з Эўхарыстыі, вяртаючыся, асабліва да нашых дамоў, сапраўды шукалі і знаходзілі тых людзей, которых Бог ставіць на нашым жыццёвым шляху. Часамі іх не трэба далёка шукаць. Яны вельмі блізка, у доме нашым, у адной кватэры жывем, часамі за сцяной, за дзвярыма, толькі трэба адкрыць вочы і сэрца і сапраўды учыніць міласэрнасць добрым словам, паступкам сваёй малітвай. Прыміце Божае благословенне. Пан з вамі и с Духом Твоим. Няхай вас благословить Бог Всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Аминь. Идите в супокое Христа. Дякуем Пану Богу. Святый Архангеле Михайле, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокусов и пасток злого духа. Покорно просим, нехай его знищить Пан Бог, а ты, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь у пекла шатана и інших злых духов, які нас благодушнують по свете. Аминь. Найсвятейшее сердце Иисуса, Змилуйся над нами, беззаганное сердце Марии, будь нашим порятунком, Святый Архангеле Михайле, молися за нас. Номер 338. На честь Пана заспіваю, і мене наситив добром. На честь Пана заспіваю, насичає й од мене добром. На честь Пана заспіваю, насичає й од мене добром. Закон Пана досконалий, умацовує душу, свідчення Пана вірне, явнує мудрость простих. На честь Пана заспіваю, й од мене наситив добром. На честь Пана заспіваю, насичає й од мене добром. На честь Пана заспіваю, насичає